Флагман енергетики Гродзенщини, буйний вузіл, приклад для інших у області. Усе гэта про падстанцію 330 кВт Рось, якой сёлета сповняється 60 год з дня запуску. Інноваційне для свого часу Рось об'єднала гродзенскую і беларускую енергосистеми. Здача падстанцій вирішила некалькі питанняў. Регіён атрымаў надійнае забезпячэнне электрычнасцю, прадпрыемствы, такія як Гродна-Азот, бесперабойную енергію. Лідарам сярод падобных аб'ектаў пры Нёмане Рось застаецца і сёння. Аб сакрэтах поспеху ў відэаматэрыяле. Падстанцыя 220 кВт Рось пачала працаваць у верасні 1962 года і стала восьмай у беларускай энергасістэме і першай у гродзенскай з такім узроўнем напругі. Статус першапраходца быў вельмі ганаровым і адначасова адказным, а таму весь час падстанцыя рэканструявалася, пашыралася з улікам перспектыў развіцця прамысловасці і народнай гаспадаркі Гродзеншчыны. Юрай прыйшоў сюды працаваць 20 гадоў назад дзяжурным электраманцёрам. Пра ім пачаўся чарговы этап развіцця сеткі высокай напругі. Пераход на 330 кВт. Менавіта ў той момант будаваліся лініі Рось-Баранавічы, Рось-Гродна-Паўднёвая. На вачах змянялася і сама падстанцыя. Усе сучасныя распрацоўкі першымі дастаўляліся на Рось. В 2007 году начало меняться оборудование в классе здесь 110 кВт. То есть у нас выключатели стояли раньше масляные МКП, ныне стоят или газовые выключатели. Это намного облегчает работу электромонтеров, то есть упрощает эксплуатацию этого оборудования. После этого начала меняться уже сеть 220 кВт. Расширяясь 330, уходили от класса 220 кВт, убирались выключатели, то есть вся территория подстанции менялась. Сёння, кажа Юрый, які 3 года як начальнік падстанцыі Рось, на аб'ект паступае энергія напругай 330, 220, 110 і 35 кВт. На станцыю заходзяць 4 энергаўтваральныя лініі. Апошняя Рось-Бел-АЭС працягласцю больш за 250 кіламетраў была пабудавана ў 2018 годзе і паспяхова прымае энергію з атамнай электрастанцыі. У 2019 адбылася мадэрнізацыя дыспетчарскага пункта падстанцыі. Для ўправлення усімі працэсамі тут з'явіўся так званы актыўны шчыт. У 2021 годзе на Росі ўстанавілі і ўвялі ў эксплуатацыю першы ў вобласці шунціруючы рэактар магутнасцю 180 мегавар. За 2021 год на падстанцыю прыйшла электраэнергія ад смежных электрастанцый в аб'ёме 1,5 мільярда кіловат-часов. Из них 500 миллионов мы отдали потребителям в распределенную сеть 35-110 кВт. А остальной объем у нас идет транзитом. То есть мы являемся узловой подстанцией, и через нашу подстанцию электроэнергия, которая идет с атомной, идет с Белозерской, с Березовской ГРЭС, она идет на Гродно, на Баранычи. То есть она распределяется по сети 330 кВт, ну и, соответственно, и по 220 кВт. Сёння падстанцыя забяспечвае электраэнергіяй самыя буйныя прадпрыемствы в области. А ад Красносельск будматэрыялы, мастоў дрэў, Белакт, Ваўкавыскі мясакамбінат і іншыя, пацвярджаючы статус энергетычнага вузла сістэмы. І працэс мадэрнізацыі не спыняецца ні на хвіліну. Кожны год дабаўляюцца новыя аб'екты. На дадзеным этапе вядзецца будаўніцтва лічбавай падстанцыі 110 кВт у Свіслацкім раёне, куды прыйдуць дзве лініі 110 кВт для электразабеспячэння тутэйшай свабоднай эканамічнай зоны. Мы находимся в развитии, никогда мы не остановимся. Еще есть необходимость перевода сети 220 кВт на сеть 330 кВт. Но это дело времени. Будет для этого разрабатывается проектно-сметная документация, есть соответствующие программы развития энергетики в Республике Беларусь на определенные периоды времени. Без инноваций, без развития не будет движения вперед. Прыкладам укаранення інавацый у электрасеткавую энергетыку в области з'яўляецца падстанцыя Рось, якая ў гэтым годзе азначае сваё 60-годзе. Трэба значыць, што гісторыю дадзенай падстанцыі стварала не адно пакаленне энергетыкаў, і кожная ўносіла свой заўважны ўнёсак у яе работу. 62-го года над процессом строительства, реконструкции, модернизации работало несколько поколений энергетиков. И некоторые, те, которые начинали эту подстанцию, сегодня они уже находятся в стадии легенды
среди энергетиков, и мы берем с них пример, потому что процесс этот бесконечный процесс, нужный процесс, требующий и повышенных знаний, и профессиональных навыков, с чем, я считаю, на данный момент удачно справляемся. Кіраўніцтва энергетиков, которые стояли у вытоков развития, специалистов, которые створяют сегодняшний день и протягивают работать на перспективу, собрали урочистость с нагоды 60-летия подстанции «Русь». У адрес всех прогушали слова віншаванняў и подяки за пленную працу. За особистый значный унесок у развитие станции профессионалам были уручены грамоты. Як стверджаюць, у Гродноэнерго на подстанции николі не спыняются, а наадварот, шукаюць новые шляхи, які открываюць новые магчымасці. Тут заўсёды час смелых ідэй, амбіцыйных проектов, час людей, якія асвятляюць будучыню.